Малітва «Анёл паньскі» з папам Францішкам. Плошча Святога Пятра, нядзеля 19 лютага 2017 года. Дорогие браты и сестры, день добрый. У Євангелії сённяшняй нядзелі адным з тых тэкстаў, якія найлепш адлюстроўваюць хрысціянскую рэвалюцыю, Езус паказвае шлях сапраўднай праведнасці з дапамогаю закону любові, які вышэй за закон адплаты, што патрабуе вока за вока і зуб за зуб. Гэтае старажытнае правіла наказвала накладаць на вінаватых пакаранне, адпаведнае нанесенай імі шкодзе. Смерць таму, хто забіў, калецтва таму, хто кагосьці скалечыў, і гэтак далей. Езус не патрабуе ад сваіх вучняў зносіць зло. Больш за тое, ён патрабуе рэагаваць на яго, але не злом у адказ, а дабром. Толькі такім чынам разрываецца ланцуг зла. Адно зло цягне за сабою другое, тое яшчэ наступнае. Калі разрываецца гэты ланцуг, усё сапраўды змяняецца. Насамрэч, зло — гэта пустка, адсутнасць дабра. А ніякую пустку немагчыма запоўніць з дапамогаю іншай пусткі, але толькі з дапамогаю паўнаты. Гэта значыць дабра. Карныя меры ніколі не вядуць да вырашэння канфліктаў. Ты мне зрабіў гэта, і я табе зраблю тое ж. Такім чынам, ніколі не вырашыць канфлікту. Гэта таксама не па-хрысціянску. Для Езуса адмаўленне ад насілля можа быць звязана нават з адмаўленнем ад законных правоў. Ён прыводзіць некалькі такіх прыкладаў. Падставіць другую шчаку, аддаць свой плашч або уласныя грошы, пайсці на іншыя ахвяры. Але гэтае адмаўленне не азначае, што патрабаванні справядлівасці можна не прызнаваць або аспрэчваць. Не, наадварот, хрысціянская любоў, якая асаблівым чынам праяўляецца ў міласэрнасці, уяўляе сабой найвышэйшую форму здзяйснення справядлівасці. Тое, чаму Хрыстус жадае навучыць нас, гэта дакладна адрозніваць справядлівасць ад помсты. Адрозніваць справядлівасць ад помсты. Помста ніколі не бывае справядлівай. Мы маем права дамагацца справядлівасці. Мы маем абавязак паступаць справядліва, але нам забаронена помсціць або нейкім чынам заклікаць да помсты, што з'яўляецца выразам нянавісці і насілля. Езус не мае намеру прапанаваць новы грамадзянскі лад, але хутчэй запаведь любові да бліжняга, што ўключае ў сябе таксама любоў да ворагаў. Любіце ворагаў вашых і маліцеся за тых, хто пераследуе вас. А гэта непроста.
Гэтыя словы нельга ўспрымаць як згоду на зло, учыненае ворагам, але як прапанову да вышэйшага погляду, да великадушнага погляду, падобнага да погляду нябеснага Айца, які, як кажа Езус, загадавае сонцу свайму узыходзіць над дрэннымі і добрымі. Сапраўды, нават вораг — гэта таксама чалавечая асоба, створаная як такая паводле Божага вобразу. Нават калі ў дадзены момант гэты вобраз скажоны нягоднымі паводзінамі. Калі мы гаворым пра ворагаў, мы не павінны думаць пра кагосьці невядомага, адрознага і далёкага ад нас. Мы гаворым таксама пра нас саміх, бо і мы можам увайсці ў канфлікт з нашым бліжнім, часам з нашымі роднымі. Як шмат варожасці ў сем'ях. Як шмат. Задумаемся над гэтым. Ворагі — гэта таксама тыя, хто дрэнна кажа пра нас, хто на нас паклёпнічае і нас крыўдзіць. Гэта не проста знесці. Усім ім мы пакліканыя адказваць дабром, якое таксама мае свае стратэгіі, натхнёныя любоўю. Няхай Панна Марыя дапаможа нам наследаваць Хрыста на гэтым патрабавальным шляху, які сапраўды ўзвышае чалавечую годнасць і патрабуе ад нас жыць так, як павінны гэта рабіць дзеці нашага нябеснага Айца. Няхай яна дапаможа нам быць цярплівымі, весці дыялог, прабачаць і такім чынам ствараць еднасць, ствараць братэрства ў нашым штодзённым жыцці, перадусім у нашай сям'і. Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Udini e ficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quae sumus Domini mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante, Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine. Et luxe perpetua lucit eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum.
ex hoc nunc usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Cari Дорогие fratelli e браты sorelle, и сестры, continuano на жаль, purtroppo працягваюць a паступаць giungere весткі notizie di scontri пра гвалтоўныя і violenti e жорсткія brutali сутыкненні nella ў раёне regione цэнтральнай del Касаі Kasai у centrale Дэмакратычнай della Рэспубліцы Repubblica Конга. Democratica del Congo. Sento forte Я il адчуваю dolore моцны per le боль vittime, з-за ахвяраў, specialmente асабліва per з-за tanti шматлікіх bambini дзяцей, strappati alle вырваных з famiglie сем'яў alla і са scuola школы, per essere каб usati выкарыстаць come іх у якасці soldati. салдатаў. Questa è una tragedia. Дзеці-салдаты — гэта трагедыя. I bambini soldati. Assicuro Я запэўніваю la mia у маёй vicinanza блізкасці e la mia і preghiera малітве, anche per il таксама за тых, personale хто ў religioso гэтай e гарачай кропцы umanitario здзяйсняе che рэлігійную opera in і quella гуманітарную difficile дзейнасць. regione. E rinnovo Я un зноў accorato настоўліва appello alla заклікаю да coscienza сумлення e і да alla адказнасці responsabilità дзяржаўных уладаў delle і міжнароднай autorità супольнасці, nazionali каб e яны della comunità прынялі internazionale. належныя і своечасовыя Affinché si рашэнні prendano decisioni дзеля adeguate падтрымкі e tempestive гэтых нашых братоў per і сясцёр. soccorrere questi nostri fratelli e sorelle. Preghiamo per loro Памолімся за іх e per tutte і за le ўсіх тых, хто popolazioni таксама che ў anche in іншых altri рэгіёнах parti афрыканскага del кантынента continente і africano свету e del mondo soffrono a пакутуе causa ад della насілля violenza і ад e войнаў. della guerra. Penso У in прыватнасці, particolare я думаю alle пра care дарагія мне popolazioni народы del Пакістана Pakistan і e Ірака, dell'Iraq, colpite якія ў da апошнія crudeli дні atti terroristici пацярпелі ад жорсткіх nei giorni тэрарыстычных scorsi. актаў. Preghiamo per le Памолімся vittime, за ахвяраў, per i feriti за параненых e i і іх familiari. родных. Preghiamo Горача ardentemente памолімся за che тое, ogni cuore каб кожнае сэрца, indurito dall'odio закамянелае ад si нянавісці, converta alla звярнулася pace да міру, якога secondo la жадае Бог. volontà di Dio. Preghiamo un Памолімся attimo in крыху ў silenzio. цішыні. Ave Maria, Вітай, Марыя, piena di поўная grazia, ласкі, Signore Пан con з te. табою, Tu sei благословленая benedicta тымі fra le donne, жанчынамі, e і benedetto благословлены il плод frutto у del лоне tuo Твайго, seno, Єзус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Я вітаю усіх вас, сем'ї, рухі, парафіяльныя групы і ўсіх пілігрымаў, якія прыбылі з Італіі і з розных краінаў свету. Асаблівым чынам вітаю студэнтаў з Армы, Ірландыя, вернікаў з дыяцэзіі Асідоніі Хереса, Кадыса і Сеўты і Мадріда з Іспаніі, моладзевы рух святога Луіджы Гуанеллы, тых, хто прыняў сакрамент канфірмацыі з Кастельнуово ді Прато. Усім жадаю добрай нядзелі, цудоўны дзень. І калі ласка, не забывайцеся маліцеся за мяне. Смачнага абеду і да пабачэння.